Аўтастрада да неба. Радыёпадарожжа па месцах эўхарыстычных цудаў разам з Карла Клап. Пахвалёны Езус Христус. Мяне завуць Аўгусціна Анейчык. Я удзельніца Карла Клап. Сёння я вам распавядаю пра эўхарыстычны цуд у Сакулцы, які адбыўся ў 2008 годзе. Стаў адной з самых вядомых сучасных падзей, прызнаных каталіцкім касцёлам. Гэтая падзея мела месца ў храме святога Антонія ў польскім горадзе Сакулка. Падчас ранішняй імшы 12 кастрычніка 2008 года малады вікарый, айцец Філіп Здрадоўскі, выпадкова выроніў асвячоную гостую на падлогу. Паводле касцёльных правілаў яе паклалі ў сасуд з вадою васкулюм, каб яна растварылася. Гэты сасуд змясцілі ў сейф у закрыстве для далейшага захавання. Праз тыдзень 19 кастрычніка сястра Юлія Дуброўская выявіла, што гостая не растварылася цалкам, а на яе паверхні з'явіліся чырвоныя плямы, падобныя да крыві. Гэта выклікала здзіўленне і хваляванне ў святароў. Гостая была вынята з вады і змешчана на карпарал, спецыяльную тканіну, якая выкарыстоўваецца для захавання асвячоных прадметаў. З цягам часу чырвоныя плямы высахлі, а гостая зараслася з тканінай. Для вывучэння гэтай з'явы былі запрошаны два прафесары-патамарфолагі з медыцынскага універсітэта ў Беластоку. Яны правялі незалежнае даследаванне і прыйшлі да высновы, што чырвонае рэчыва з'яўляецца тканінай чалавечага сэрца, якое знаходзіцца ў стане агоніі. Гэта адкрыццё выклікала шырокі рэзананс як сярод вернікаў, так і ў навуковых колах. Арцыбіскуп Беластоцкай мітраполіі Эдвард Арзароўскі афіцыйна прызнаў гэтую падзею цудам. Гостая была змешчана ў табернакулюм і стала аб'ектам пілігрымак для тысяч вернікаў з усяго свету. Гэтая падзея ўзмацніла веру многіх людзей і стала знакам Божай прысутнасці ў эўхарыстыі. Благаслаўлёны Карла Акуціс сказаў: «Эўхарыстыя – гэта аўтастрада да неба». Запрашаем вас у новыя падарожжы. Благаслаўлёны Карла Акуціс, маліся за нас. Аўтастрада да неба. Радыёпадарожжа па месцах эўхарыстычных цудаў разам з Карла Клап.